цесная прывязка Беларусі да расійскай эканомікі мае вось такія негатыўныя наступствы. Гэтым тыднем працягвалася падзенне абменнага курсу беларускага рубля адносна даляра. Беларускі рубель падаў услед за расійскім рублём. І гэта азначае, што той рост заробкаў, які адбываўся ў Беларусі гэтым годам, можа ў значнай ступені дэвальвавацца ў звязку з падзеннем абменнага курса рубля. Другая выснова. Цесная прывязка Беларусі да расійскай эканомікі мае вось такія негатыўныя наступствы. Нічога добрага расійскую эканоміку бліжэйшым часам не чакае. Ну і, гледзячы па ўсім, гэта дрэнны прагноз і для Беларусі. Галоўным на гэтым тыдні была ўсё ж замежная палітыка. А Лукашенко зладзіў візіт у Пакістан. Гэта трэці візіт Александра Лукашэнкі ў гэтую краіну. Магу узгадаць, што візіт прэм'ер-міністра Пакістана, а гэта галоўная асоба, палітычная асоба ў гэтай краіне, быў толькі адзін раз у Беларусі, ў Менску. Трэба ж так здарыцца, што візіт Лукашэнкі адбыўся ў момант вялізных забурэнняў, якія здарыліся ў Пакістане, жорсткі супраціў паміж уладамі і апазіцыяй, справа дайшла да ваенных дзеянняў, і можна думаць, што у пакістанскага кіраўніцтва цяпер было не да гасцей, у іх былі іншыя клопаты. Можна адзначыць, што ў 23-м годзе аб'ём гандлю паміж Беларусю і Пакістанам упаў у 2 разы. Дасягнуў дзесьці трохі больш за 50 мільёнаў даляраў. Гэта не шмат, і гэта найперш звязана з тымі санкцыямі, пад якімі апынулася Беларусь. Было падпісана шмат дакументаў, але ўсё гэта дакументы не палітыкаў вышэйшага ўзроўня. Казаць пра нейкія дасягненні і нейкія дывідэнды ад гэтага візіту цяжка. Гэта была хутчэй дэкларацыя аб намерах. Хутчэй больш цікава нейкія разважанні Лукашэнкі пра палітыку ў гэтым рэгіёне. Лукашенко лічыць сябе ў праве даваць парад пакістанскаму кіраўніцтву. Ён заклікаў да адзінства. І як бы гэта гучала цікава, бо якраз у самой Беларусі Лукашенко гэтага адзінства дасягнуць не можа. Наадварот, менавіта ён з'яўляецца фактарам расколу беларускага грамадства. Яшчэ больш цікавыя былі развагі пра сітуацыю ў рэгіёне, дзе ён так вельмі асцярожна, дыпламатычна пакрытыкаваў Індыю і падтрымаў Пакістан. А вядома, што паміж Пакістанам і Індыяй даволі востры канфлікт, які цягнецца ўжо дзесяцігоддзямі. І наўрад ці гэта будзе карысна для беларускай замежнай палітыкі, бо Індыя вялікая дзяржава. Індыя шмат купляла ў минулым беларускі калій, і цяпер купляе, праўда, ў меншых памерах. І бурыць адносіны з такой вялікай краінай Азіі зусім нелагічна, нерацыянальна з гледзяча нацыянальных інтарэсаў Беларусі. Саміт АДКБ у Астане чарговы, які адбываецца раз на год, гэтым разам меў свае асаблівасці. Справа ў тым, што ў межах АДКБ саюзнікі абавязаны падтрымліваць тую краіну, на якую адбываецца некі напад звонку. У жніўні наступ украінскіх войскаў на тэрыторыю Курскай вобласці Расіі пры вялікім жаданні можна было інтэрпрэтаваць як менавіта напад на аднаго з саюзнікаў. АДКБ магла б неяк на гэта рэагаваць. Але ніякай рэакцыі не было, ніякага надзвычайнага паседжання не было нават некай заявы ад імя АДКБ, якая падтрымала
Расію падтрымала Беларусь, ну і хіба што Паўночная Карэя. І гэта лішні раз сведчыць пра тое, што ваенна-палітычны саюз АДКБ, скажем так, перажывае пэўныя крызісныя працэсы. Відавочным праяўленнем гэтых працэсаў з'яўляецца тое, што Арменія замарозіла свой удзел у гэтым ваенна-палітычным саюзе. Калі казаць пра тое, што гаварылі кіраўнікі дзяржаў на гэтым саміце, то выступ Лукашэнкі запомніўся тым, што ён заклікаў правесці ў Менску некі вялізны саміт з удзелам усіх арганізацый постсавецкай прасторы і азіяцкай прасторы. Тут і ОДКБ, і СНД, і ШАС, і краін Персідскай затокі, і карацей сабраць у Менску лідараў усіх краін Азіі і Блізкага ўсходу. Это фантастычны праект, фантастычная амбіцыя, асабліва калі гледзячы, што Беларусь апынулася ў пэўнай міжнароднай ізаляцыі. Беларусь шмат дзе ў свеце лічыць не самастойнай дзяржавай, а васалам Расіі. І самого Лукашэнку шмат дзяржаў, асабліва на захадзе, не прызнаюць. І таму гэтая прапанова як бы вельмі далёкая ад практычнай рэалізацыі, ад рэальнасці, але гэта кажа пра велізарныя амбіцыі Александра Лукашэнкі, якому ўжо цесна і нецікава ў межах Беларусі, і ён рвецца на шырокую міжнародную прастору.